Таня Василенко, а куди ми збираємося? Да в Народный литературный музей «Письменники Солигорщины». До нас в музей ты приезжай, историю Солигорщины вивчай. А де він знаходиться? Як? Ти не ведаєш? Ти у пригожым куточку на Солигорщине у Краснай Слободе. У гэтай школе ёсць пакой, заўжды пануе там спакой, там цішыня ў галерэі, але у школьным ты музей. У гэтай строгай цішыні глядзяць на нас, як з вышыні, зямлёй салігорскую народжаны, пісьменнікі Солигоршчыны. А чому? Чому у вас музей? Зараз я тебе ўсё растлумачу. Збірайся хутчэй, паехалі. А вось мы і тут. Заходзь, калі ласка. А вось і музей. Сядай, калі ласка, і слухай. Вы любіце тое месца, дзе нарадзіліся, выраслі? Тады паслухайце верш Максіма Лужаніна «Вярнуся ветрам». Калі пагнане мяне шлях няблізкі, у край курганаў і абеліскаў, адбіць навалу над родным домам, вярнуся громам. Азваны травы, асмягнуць вусны, дажджом вярнуся. Калі ж нашчадкам не будзе трэба, ні збройны выбух, ні бохан хлеба, у час іх збройны, час запаветны, вярнуся ветрам. Калі дзе знойдзем, слязу асушым, калі прыгаслі, размоем душы, нідзе не дзенуся з Беларусі, кім пажадае, тым і вярнуся. Жыло, жыве і жыць застанецца тут маё сэрца. Максім Лужанін, выпускнік Чырвонаслабодскай сямігодкі 1924 года, паэт, празаік, сцэнарыст. Мы ганарымся нашым земляком. Ці глядзелі вы фільм «Анастасія Слуцкая»? Калі не, то паглядзіце. Аўтар сцэнарыя – ураджэнец вёскі Кулакі Анатоль Дзялендзік. Хочаш даведацца, як розбудаваўся горад Солігорск? Тады запрашаем да нас у музей паслухаць пра Алексея Кулакоўскага, які мае званне ганаровага шахцёра. Вы ведаеце, што даражэй за ўсё на свеце? Гэта дзеці, дзеці, дзеці. Так сцвярджаў наш паэт, драматург, сцэнарыст Лявон Шырын. Вы ведаеце, хто такія Янка Купала і Якуб Колас? Мы запрашаем наведаць наш музей, і мілыя вобразы роднага краю захопяць вас сваёй прыгажосцю. Васіль, хутчэй сюды! Таму усіх дзяцей і дарослых наведаць наш музей мы просім. Паэты, празаікі, сцэнарысты раскрыюць для вас жыццёвыя ісціны. Дзякуй за ўвагу. До новых сустрэч!